Вітаю, сябры! Сёння ў нас маленькі агляд камп'ютарнага корпуса NZXT H7 Flow. Гэта корпус лічыцца мідтауэрам. Чаму ён быў набыты? Мне здаецца, ён не моцна быў патрэбны, але кошт на Amazon Prime Day з бясплатнай дастаўкай у Вільню ён каштаваў 70 евро са зніжкай, хоць звычайная цана яго каля 130. Самы танны варыянт, які можна знайсці ў Еўропе, гэта 110-115 евро. Вось. І ён каштаваў 70 евро, а ў апошні дзень, пакуль я яшчэ думаў, ён стаў каштаваць 50 евро. І за такія грошы ўзяць корпус такога класа было, не ведаю, трэба было браць, карацей кажучы. Вось, зараз мы яго будзем распакоўваць. Важыць упакоўка 14 кіль, сам корпус 11,3 кілі. Тут у ім стаіць шкло. Яно значную частку адбірае вагі. Але звернем глыбей і паглядзім. Я сёння без памочніцы, таму буду сам пакуль учыняць, потым дастану і пакажу ўжо вам, як ён выглядае. Запакаваны ён неблага, я ўжо тут скотчык адрэзаў. Ён быў цалкам першым скотчы, ніхто да нас сюды не трапляў. Адной рукой, канечне, незручна. Так, сюрпрайз. Тут далей яшчэ, упакаваны ён вельмі добра. Спадзяюся, нічога у ім не пашкоджана, знешне ніякіх праблем не было. Усё будзе добра. Вось так ён выглядае далей. Можна бачыць, што стаіць ён у каробцы у сваёй пярэднім бокам уверх. Так, корпус у нас распакаваны. Такі прыгажунчык белы. У нас кнопка Power, два порты USB Type-A, Type-C і Audio Jack 3,5. Цікава, што на дне ножкі з гумай вельмі устойлівы. Тут вось такі шырокі раз'ём, таму што там у нас будуць вентылятары, якія будуць паддуваць паветра да відэакарты. Вось так, мы яго дасталі. В прынцыпе, выглядае ён як белы куб з усіх бакоў сетка. Міка, як тебе падабаецца? Яна прыйшла дапамагаць разглядаць. У ім усе панелі хутказдымныя, няма ніякіх закрутак, можна лёгка ўсё гэта зняць, але што мне адразу не спадабалася, вось гэта, я не ведаю, як гэта будзе на практыцы, але баюся, што гэта будзе моцна вібрыраваць. Таму такое пытанне, ось ці так. Не ведаю, як гэта на практыцы, не падабаецца мне гэта, але плюс то, што здымаецца ўсё вельмі проста. Тыпу хапаем тут раз, вось у нас пайшло шкло. Вось мы зазірнулі ўнутр. Знізу вы бачыце вось гэта месца для 3 120-ак, сюды можна паставіць. Адразу усталяваны ўжо 3 120-кі спераду. Канешне, лепш, каб яны 140-кі сюды паставілі адразу, ладно. Ззаду можна паставіць 120 і 140, і зверху можна паставіць 3 120-кі ці 2 140-кі сюды ўлезуць. Бачыце, кабель менеджмент, зверху ёсць шырокі пас для правадоў. Тут ёсць пас таксама для провода пад працэсар. Вельмі зручна гэта ўсё. А тут схаваны порт такі, які прыкрывае правады, які будуць ісці да мацярынскай платы. Там USB 3 ці, напрыклад, вось ніжнія правады, у якія адзін з якіх можна правесці да відэакарты провод. Цудоўна. Так, гэта панелька у нас защёлкваецца. Так, міка бушуе у нас. Пярэдняя. Таксама, вы бачыце, здымаецца.
і тут 3 белых вентылятары. Ёсць версія гэтага корпуса з RGB вентылятарамі. Ну, яна каштавала 100 евро, бессэнсоўнае набыццё, непатрэбнае, як нам па мне. Закрылі. Так, з гэтага боку таксама ёсць паз, дзе можна яго пацягнуць і адчыніць. Ось так, бачыце? Тут у нас скрыначка з аксесуарамі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пяцель для кабель-менеджменту. Цудоўна. Правадочкі ўсе белыя, што, канешне, файна. Однозначно. Бывае больш белы корпус, а правады чорныя. Ну, такое сабе. І кошык для 3,5 або 2,5 дыскаў. Вось ён тут не хутка здымны, што ім перашкаджала зрабіць тут гэты шрубку з накатканай галоўкай, не ведаю. Прыйдзецца вось гэта, ці спатрэбіцца адкрутка. Так. Ёсць і зверху здымем. Панель. Ну, вось месца. Тут можно поставить сверху 360 мм радиатор, спереду 420 мм радиатор. Про кулеры я вам уже казал. Тут у нас 2 кнопка сілкавання ідзе. Яна застаецца, дарэчы, на крышцы. Ось так. Кнопка сілкавання, 2 USB Type-A раздымы, USB Type-C раздым і джек. Ну што, здаецца ўсё, што тут можна яшчэ пра яго сказаць. Галоўная рыса, што блок сілкавання ставіцца вертыкальна, калі вы можете звярнуць увагу. І паветра будзе захопліваць да сябе ён з гэтага боку, праз вентыляцыйную вось гэту рашотку. Ну, гэта таксама плюс. Ну, яшчэ ён кароткі і высокі. Арыгінальна. Ну, і ён замяшчае ў сябе платы ад XL TX, ад самых вялікіх, да міні ITX, самых маленькіх. Ну, в прынцыпе, гэта мідл-топавы корпус, якога канкурэнты прыблізна ў тыя ж грошы, ну, калі стартавыя іх браць недзе пад 100 еўра. Але паўтаруся, што я набыў яго за 50, і гэта вельмі цікавая прапанова была. Неяк так. Ну што, далей буду перабіраць сваю сістэму ў яго і будзем глядзець. Падчас зборкі буду фіксаваць розныя цікавыя моманты і здымаць іх на відэа, каб потым пракаментаваць. Я зняў з яго ўсе панелі. Вось яны ляжаць. Бакавая шкляная, яна з плёнкай. Вось гэта з правага боку і пярэдняя і верхняя. Што можна значыць? Вось гэтыя штучкі, фіксатары, яны паўсюль, і за іх гэтыя панелі чапляюцца. І з-за іх у мяне галоўная трывога, што яны будуць дребязжэць ад вібрацый. Ну, гэта паглядзім на практыцы, як будзе. Пярэдняя рамка, што вельмі файна. Тут стаяць 12-кі фірмовыя NZ XT 120-кі. І у нас пярэдняя панель неяк на саплях зусім, не ведаю, можа, яны так спецыяльна зрабілі. Яна, бачыце, здымная, што вельмі зручна, можна спакойна зняць і закруціць кулеры зноўку. Так, што тут цікавага? Вось я набыў разам з ім вентылятары Thermalright TL-S12RW. Новыя, ціхія, з RGB падсвятленнем. Ну, я яго, канешне, уключу, каб было паглядзець, як ён выглядае, але я дома не карыстаюся, таму што, ну, не ведаю, яно мне не цікава. Чыста такі эфект паглядзець, як елачкі. Ну, яны будуць прыгожыя. Вось яны становяцца сюды. Вентылятары RW азначае, што яны рэверсіўныя і белыя. Вось. Як бы гэта банальна не гучала. Што значыць рэверсіўныя? Яны крычаткай накіраваны ў іншы бок і атрымоўваюцца, як звычайна паветраны паток дзьме ў бок
рухавіка, а яны будуць дзьмуць наадварот з боку рухавіка. Значыць, будуць выглядаць у гэтым вось пазе вельмі прыгожа. Тут, бачыце, заглушкі ўсе без хуткіх. Таксама ўсё на вінтах. Вось Міка прыйшла прымерыць. Ну, пэўна, табе не вельмі зручна. Во, жорсткасць шасі не вельмі сказаць. Ну, для сваіх памераў і адсутнасці амаль сценак яна прымальная. Не такая, канешне, як у маім Fractal Design Definer 6. Вось. Але на ўзроўні. Ужо устанаўленыя у нас вось гэтыя тычкі пад мацярынскую плату. Зараз стала модна, тут ужо нічога закручваць на цэнтральнай не трэба. Гэту рэч, я думаю, яна таксама адкручваецца, я думаю, можна зняць, калі устаўлёўваць большую плату, як я мяркую. Ну, гэта трэба будзе праверыць. Так, што цікавага яшчэ, калі яго развярнуць, што я прапусціў. Так, у нас тутака, вось тут можна паставіць у кошыку 2,5 дюймы SSD-шкі. У мяне іх 4. 3,5 дыскі ў вертыкалі і 4 2,5. 3,5, 2,5. І я не ведаю, што з гэта атрымаецца. Мажліва, атрымаецца дрэнна, яны не будуць халоджвацца і ўсё. Што у нас у гэтай скрыначцы? У нас тут наборы болтоў. Яны ідуць такой гірляндай, як вы можете бачыць. Ну, тут яшчэ бачу нічога такога. Для вентылятараў такія вось тоўстыя болты. Ну, гэта звычайны набор. Яшчэ вось зажымчык для адкручвання стоек. Усё прымітыўна. І сцяжкі. Там яшчэ быў мануал, але, ну, гэта, конечно, нічога такога звышардынарнага ў пастаўцы няма. Даволі сумна, я б сказаў. Ага, тут вось месца ёсць для кантролера, як я мяркую, рамачка абведзена, што сюды можна прыляпіць кантролер RGB. Калі некаму патрэбна будзе падсвятленне на ўвесь блок вентылятару. Так, ну што, усё тады пакуль што. Здаецца, ўсё разгледзелі, ўсё праверылі. Ну, выглядае ён неблага. Тут у нас гэтыя правады ўсе 3.0, яны даволі доўгія. Я думаю, ніякіх праблем з размяшчэннем не будзе. Сабярэм ўсё акуратненька. Я ўжо паставіў вентылятары, пад іх ішлі асабовыя такія яшчэ вінты. Там такія прокладкі знізу цікавыя. Супрацьвібрацыйныя, і пэўна гэта адзіныя тут такія прокладкі супрацьвібрацыйныя. Бо, напрыклад, HDD ніяк не изолируецца ад шасі. Я не ведаю, што гэта будзе. Яно будзе як акустычны такі вялікі рэзанатар, мажліва. Ну, гэта пабачым потым. Зараз я вам пакажу. Я ўжо злучыў правады вентылятараў. Вось яны тут так выходзяць. Унізе. І вось кошык жорсткіх дыскаў. І ў ім ну нічога няма. Проста яна вось як так стане, гэта пэўна тут яна закруціцца і будзе стаяць. Той, што казаў, гэты вось вінт маглі зрабіць якую накатаную галоўку, можна было пальцамі яго закручваць, але тут трэба пэўна адкрутка ў адзіным месцы пакуль што, ну і закруціць тыя астатнія вінты трэба было. Ну, карацей, не ведаю, што тут будзе, мне здаецца, гэта будзе сумнавата. А яшчэ ніводнага люверса нідзе няма. Там, дзе правады, ну зусім яны гумкі. Маглі ўжо ў такім корпусе не пашкадаваць і зрабіць, як бы. Ну, ладно, працягваем. Вось так перасяляемся. З Fractal Design Definer 6 у NZXT H7 Flow. Фільтры даволі якасныя ў фрактале за год, што я не быў, відэакартачка зусім ідэальна чыстая, я б сказаў.
Так што працуйце, ну тут будь здароў. У NZXT ніводнага фізічнага фільтра няма, быццам бы сетка сама працуе як фільтр. Ну, не ведаю, гэта даволі сумнеўна. Як гэта будзе па факту, будзем глядзець. Ну, але ў мяне ёсць падазрэнне, што пыл ён будзе цягнуць. І гэта ўлічваючы, што фрактал стаяў на падлозе. Відэакарту я дастаў, як заўсёды з гэтым механізмам. Намучыўся яго адкрываць тут. Это вось джампер. І як звычайна, ну, у гэтай MPG у мацярынскай плаце няма, на жаль. Кнопкі ніякай, ўсё прыходзіцца ось так туды падладзіць. Але у фрактале чыстенька. Ну што, буду перакідваць усё і будзем глядзець, што потым атрымаецца. Фух, змагаемся. Ну што, я ўжо усталяваў мацярынскую плату ў яго. І гляньце, капец, колькі тут месца і колькі правадоў. Не звяртайце увагу, што правады пажаўцелі. Карсараўскія правады за 6 гадоў. Нечакана, непрыемна, ну, але што паробіш. Такія, трэба было б, можа, дзе пашукаць якіх белых, можа, з іншых матэрыялаў. Ну, хоць яны і добрыя самі па сабе, добра аплеценыя, такія надзейныя. Чаму рабіць так, каб яны жаўцелі, я не ведаю. Ну, усе як адзін жоўтыя. І вось так тут стаіць блок сілкавання. Бачыце, вертыкальна эканоміць месца ўнізе, але не эканоміць месца ён ззаду зусім. Всю гэту маю бараду з гэтых правадоў. Ну, я спадзяюся, можа, там на вентылятары менш спатрэбіцца іх. Ну, будзе відаць, таму што на мацярынку пойдуць усе. Можа, адна каса адчэпіцца, будзе крыху прасцей, але як я сюды размяшчу усе свае харды, я не ведаю. 2 HDD і 4 SSD. Ну, будзе бачна. Ну што ж, все сабрана. Засталося толькі ўключыць. Ну, шчыра скажу, што гэта адзін з самых зручнейшых корпусаў, у якіх мне даводзілася збіраць нешта. У ім файны ззаду там кабель менеджмент, але мне прыйшлося ўпіхнуць 4 2,5 дюймовыя SSD-шкі замест 2. І там, канешне, вось за гэтым блокам там пэўны вэрхал. Ну, жоўтыя правады ад Карсара, тут нічога не папішаш, якія ёсць. Неяк так, ну ўсё, пайду запускаць, правяраць, што з гэта атрымаецца, як ён будзе, не будзе шумець. Так што такія вось дзялы. Ззаду я паставіў 140-ку. Паглядзім, як яна будзе. Тут, ну, гэта неправільная схема, трэба яшчэ наверх адзін ставіць вентылятар на добры толк, таму што 6 на уду, 1 на выду, ну гэта слабавата. Мусіла б хаця б 2 140-кі. 6 120-ок, 2 140-кі, ну хоць нейкі баланс мусіць быць. Ну, паглядзім, што з гэта атрымаецца. Эту вось планку я таксама пераставіў крыху назад, каб было зручней, калі ўжо канчаткова збіраць там кабель менеджмент, весці папракладаць акуратненька. Калі ўсё будзе добра, ўсё запусціцца. Можа быць, я яго і захачу прадаць. Ну, нешта мне не спадабаецца, таму што вось гэтыя вось гукі мяне вельмі трывожаць. Таму што ён увесь на хутказдымных гэтых штукенцыях. Тыпу без вінтавых, але калі ў фрактал дызайна гэта ўсё такое бум-бум і глухое, то тут это ўсё звініць. Ну, што тут загадваць, паглядзім.